Як вода цячэ ў рэчцы праз лясы і балоты, так ідуць дзянькі і ночы, зімы і леты. Так праходзіць век за векам і ніколі не вяртаецца. Як змяняецца расліна, так змяняюцца і людзі. Родзяцца, жывуць, клапоцяцца, потым паміраюць. Замест іх нараджаюцца другія. Так усё змяняецца ад веку. Толькі адзін камень спіць сабе ды чакае цуду, калі Бог дазволіць стаць у чаргу адбываць калейку, як усё на свеце. Аднак няпростае гэтае каменне, ды ляжыць яно на пакуту, што зрабіла перад Богам грэх вялікі. Паводле сведчанняў беларускага вучонага 19 стагоддзя Адама Кіркора, на Беларусі амаль кожны камень вялікіх памераў альбо незвычайнай формы быў культавым, ушаноўваўся тутэйшым насельніцтвам і меў адметныя паданні наконт свайго паходжання. Паводле аднаго з іх, у аддаленыя часы, калі Бог хадзіў па зямлі, камяні былі жывымі. Яны вырасталі памерамі з хату, але пасля таго, як Бог збіў нагу аб камень і пракляў іх, яны перасталі расці. Ці растуць, але памалу. Пра тое, адкуль з'явіліся на нашай тэрыторыі камяні, навука дае вычарпальны адказ. Камлыгі, што сустракаюцца на паверхні, звязаны з дзейнасцю трох апошніх абледзяненняў. Найбольш даўнія валуны раскіданы на самым поўдні Беларусі. Другі ледавік спыніўся блізу яе цэнтральнай паласы, а вось апошні, што пачаў згасаць і адступаць блізу 16 тысячаў гадоў таму, пакінуў пасля сябе унікальны край, які сёння мы завем Паазер'ем. Геолагі кожны камень больше за 10 сантыметраў называюць ледавіковымі валунамі. Падчас сваёй вандроўкі на паверхні зямлі яны расціскаліся, расколваліся, сціраліся і абкачваліся. На паверхні прышэльцаў са Фенаскандыі, чыёй радзімай з'яўляюцца горы скандынаўскай выспы, а таксама днішча Балтыйскага мора і частка паўночнага захаду Расіі, можна пабачыць рэдкія для Беларусі віды мхоў, лішайнікаў і нават водарасцяў. Даследуя іх, біолагі знаходзяць шмат цікавых звестак аб развіцці расліннага свету ў минулым. Асобныя рэліктавыя віды занесеныя ў Чырвоную кнігу Беларусі. Аднак ёсць асобная група валуноў, пры вывучэнні якіх геолагі адчуваюць сваю яўную некампетэнтнасць. Справа ў тым, што беларускія вучоныя адносна нядаўна звярнулі ўвагу на тое, што некаторыя камяні, акрамя сваіх прыродных якасцяў, маюць яшчэ сакральнае значэнне. Адкуль гэтае асаблівае стаўленне і нават павага да камянёў у людзей сталага веку? Прааналізаваўшы міфы, паданні, якія збіраліся даследчыкамі цягам многіх дзесяцігоддзяў, вучоныя прыйшлі да высновы, што народныя ўяўленні аб магічных здольнасцях каменю сягаюць у самыя даўнія часы, калі чалавек толькі наважыўся ўпершыню зрабіць з гэтага цвёрдага матэрыялу каменную сякеру. Мы
мы бачым, што каменнай сякерай досыць эфектна і хутка можна сячы дрэва. Як жа выраблялась такая каменная сякера? Чалавек насыпаў пясок і падліваў вады. Твалась такая рэч, якой потым можна было шліфаваць камень. Так, мы бачым, што камень шліфуецца досыць хутка. Ну і дзірка, канешне, сверлавалась ось такой звычайнай полай косткай, да? Прычым яна сверлавалася, мы бачым, што па контуру. Калі мы сверлавалі камень, то ў нас заставалася стрыжань. Ну, у народнай традыцыі яго называюць чортаў палец, а такую сякеру перуновая сякера. Нашы бабулі уяўлялі сабой, што сидзеў чорт і паказваў там палец перуну, невядома, які там он пальцем паказваў. Летела сякера і секала гэты палец. І таму дзеці адной лыжкі, а мы іх называем чортаў палец, перунова стрела, нібыта две процівагі. Вот эта костка, она стоит вот так. Вот мы чуем шоргание такое, да? Где заполировка? Сверловали по контуру, причем человек сверловал первый раз, другой раз и третий раз. Это означает, что он робил это досить хутка. Вырабы з каменю дапамагалі нашым продкам выжыць у складаных прыродных умовах. Чалавеку падабаліся фізічнай якасці гэтага матэрыялу, ягоная трываласць, цвёрдасць, даўгавечнасць. Людзі бачылі ў валунах пасланнікаў багоў, праз якіх здзяйсняецца іхная воля. Каб магічная сіла святых валуноў служыла чалавеку, продкі прыносілі ім разнастайныя ахвяры. Гэта маглі быць самыя простыя дзявочыя ўпрыгожванні і нават свойскія жывёлы. Усё залежала ад самой просьбы. На гэтым месцы жыў калісьці шавец па прозвішчы Гомсін. Быў ён філосафам, ні ва што не верыў, у царкву не хадзіў і святаў не прытрымліваўся. Аднойчы той Гомсін вырашыў працаваць на Вялікдзень, разважаючы, што калі ў звычайны дзень шые адну пару бота, то ў гэты дзень абавязкова зробіць удвая больш. Дзень жа вялікі. Пра гэта сказаў суседзям, што ішлі ў царкву. Пасля службы вяскоўцы вырашылі адведаць шаўца. Але ў той момант на ясным небе раптам з'явілася чорная хмара, лінула залева і грымнуў гром з маланкаю. Людзі аслупянелі і аслеплі ад нечаканай маланкі, паваліліся на калені, засланілі вочы рукамі. Калі шум сціх, все з жахам убачылі, што замест хаты Гомсіна ляжыць велізарны камень. Кажуць, што калі нахіліцца да каменя, то можна пачуць спевы пеўня і стук малатка. А яшчэ кожнае лета ў камень б'е пярун. Сярод камянёў Вілейшчыны сваімі памерамі найперш вылучаецца куранецкі Гомсін камень. Гісторыя аб пераўтварэнні хаты шаўца Гомсіна ў велізарную камлыгу звязана з яшчэ дахрысціянскімі павер'ямі. Справа ў тым, што вобраз шаўца або краўца, які жыве ў камяні і на замову сялянаў шые адзежу, нярэдка атаясамлівалі са змеем, які быў праціўнікам перуна. Боты і вопратку, пашытую змеем шаўцом, абувалі ці адзявалі на ігрышчы, але толькі не ў царкву, бо там яны адразу распадаліся на дробныя кавалкі. Чалавек атрымоўваў замоўленыя ў краўца гатовыя вырабы праз адмысловае вакенца ў камені. Паданняў аб камянях-краўцах вельмі шмат на Беларусі, але далёка не ўсе валуны захаваліся да нашых дзён. Масава панішчаць камяні пачалі ў другой палове 19-га, пачатку 20-го стагоддзя. Гэта было звязана з будаўніцтвам на тэрыторыі чыгункі і шасейных дарог, якія выкладалі з камянёў. Пацярпеў і Гомсін камень, які пакінуў на сабе сляды выбуху, што адбыўся ў 1935 годзе. Аднак і сёння гэты найбуйнейшы ледавіковы валун Вілейшчыны ўражвае сваімі памерамі. Для геолагаў ён важная падказка, бо сваім месцапалажэннем адпавядае напрамку руху ледавіка.
На вёсцы пажылыя людзі не з ахвотаю распавядаюць чужынцам пра камяні, да якіх здаўна прыходзілі людзі, каб ім пакланіцца. Яшчэ 50 гадоў таму на месцы жытняга поля ля вёскі Смаўжы быў гаспадарчы двор з невялічкім садам і лугам, якія абступаў лес. Насупраць двара ляжаў вялізны Герасім камень. Называли Герасимов камень, бо тут Герасимов футер был, то Герасимов камень. А то луг, чертов луг. На военной карте им все время значено чертов луг. А чого чортов? Ну, там вода не высыхала все время. А посередине такая поднималась плева, и там айдалась. Така як болотце було. Да, а зимой замерзне, и мы робили там круг. Все пацаны сбегались, саньки привязывали, крутили колесо и катались на коньках, ну и все. Віктор Іванович Саламевіч цудоўна памятае, як пры паляках гэты валун меўся ўзарваць адзін пан. Аднак, раздумаўшы, ён так на тое і не адважыўся. Цяпер гэты камень помнік прыроды, што знаходзіцца пад абаронаю дзяржавы. Такія валуны нельга перамяшчаць, рыць побач канавы, наносіць ім якую-небудзь шкоду. І колькі вы кажаце гадоў яго не бачылі, ты камень? 3 года я не был. В этом садку своем не был, и тут 3 года уже не приезжал. Ну і што змянілася? Понижал. Он все время постепенно в землю входит. И у нас человек побуде годов 20, он совсем сховается. Под своим весом. А раней таксама хаваўся ці не? То он все время ховается. Раньше он был такой, что мы пацанами не могли на него залезть на этот камень. Высокий был. 4 метра высотой он был, этот камень, как я помню. То есть яго было здалёк відаць? Ой, с любой горы было видно сосна, и это камень великий был. И он постепенно все уходит в землю. А чаму? По своим весу земля-то на продвесне, она редко становится. Он под своим весом уходит все время в землю. Это камень. З ласкі уважлівых вяскоўцаў з-пад жалезных плугоў і сеялак у гісторыка-краязнаўчыя музеі часта трапляюць даволі рэдкія каменныя помнікі старажытнай культуры нашых продкаў. Перед вами самое, что ни на есть звычайное, скажем так, эпохи раннего железа, зернотерка. Скажем так, и неолиту фактично такими зернотерками и користались. И вот мы с вами с звычайной зерни попробуем сделать муку. Бачим, что кожная поважаючаяся гаспадыня у той час повинна была мець у себе на кухне вот такие вот тефлоновские зернотерки, да? Вот мы бачим, атрымалась мука. Ну и позднейшая традиция зернотерок, это уже их называют вот девино блюдо альбо божие кресло. Мы ведаем, что вот такие речи, как, скажем, божие креслы, на их менавіта с мэтами лекавыми альбо збирали воду, альбо садились люди, да. Ну, а, конечно, такие зернотерки у поздний час выкарыстоўваюцца і у храмах у якасці алтароў, калі на змену им приходят вот такие вот, мы бачим, жорны. На Вілейшчыне, непадалёк ад вёскі рэчкі, ёсць унікальная гара з невялікім падземным ходам. Згодна з паданнем, тут стаяў замак, што праваліўся пад зямлю, а ў падземных хадах схавана золата. Ёсць версія, што замкавая гара, альбо, як яе яшчэ называюць, гара замчыстая, старадаўняе гарадзішча-свяцілішча. Аднак слядоў якога-небудзь культу гісторыкамі яшчэ не было выяўлена.
Больш за тое, геолагі праверылі ўнікальнасць гэтай пячоры, прыйшлі да ўнёску, што гэтая расколіна ўтварылася 20-15 тысячаў гадоў таму у выніку выдзьмування ветрам пясчанай фракцыі, што была слаба сцэментавана ў гэтак званым кангламераце. Ландшафты і пячора надаюць асаблівую маляўнічасць, загадкавасць і непаўторнасць рэчыцкім краявідам. Аднак пячора ёсць явным природным утворением. Породы бывают разнообразные. Вот, например, песчаники очень хорошо размываются водой. И в песчаниках частенько встречаются углубления, сделанные именно водными потоками. Вот, в частности, вот есть такой святой камень, который лежит между деревнями Таль. И пироток. И пироток, совершенно верно. Вот. И там это именно песчаник. Но, тем не менее, люди приходят туда, приносят воду, наливают в одно из отверстий, а в другом отверстии собирают ее, и после этого вода становится святой и помогает им лечиться и лучше себя чувствовать. Яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя да Божага камяню шмат прыходзіла людзей. Прыязджалі нават з далёкіх мясцінаў. Все хацелі паспытаць той гаючай вады, што выцякала з шчэрава камяню. Згодна з павер'ем, вада лячыла ад розных хваробаў. Варта было толькі наліць в адну ямку прынесеную з сабой ваду, як з іншай яна выцякала ўжо гаючай, святой. Каб заручыцца падтрымкай святога камяню і адчуць да сябе ягоную чароўную лекавую сілу, людзі прыносілі да яго розныя дары. Жанчыны – скрутак і льну, дзяўчаты – каралі і яйкі. Прыносілі сала і нават свойскую жывёлу. Калі добра прыгледзецца, можна пабачыць на камяні слядок, што пакінула нам на ім Божая Маці. Аднак не ўсе знакі і ямкі на камянях так проста патлумачыць. Ледавік шмат зрабіў для таго, каб змяніць іхную знешнасць, надаць ім надзвычай цікавыя, часам неверагодныя формы. А вось як патлумачыць гэты сферычныя ямкі, над якімі ўжо доўгія гады б'юцца вучоныя ўсяго свету. Ці можна зблытаць сляды, пакінутыя дзейнасцю старажытнага майстра ад знакаў, створаных самой прыродай? З якой мэтай старажытны аўтар цярпліва наносіў на камень гэтыя лункі. Это, кстати, очень интересные валуны в том плане, что по всему земному шару в разных странах встречаются вот такие вот валуны. И в Штатах, то есть в Америке, и в Скандинавии, и вот в нашей стране, хотя раньше считалось, что ареал распространения вот таких валунов ограничивается границей Беларуси с Латвией. То есть в Латвии есть, а у нас уже нет. Вместе с тем мы уже более 30 валунов таких нашли и имеем. Многие из них они являются памятниками природы. Но самое главное, что вот эти вот валуны в большинстве исследователей пришли к одному выводу, что они искусственного, вот эти ямочки, это искусственного происхождения. Но для чего они сделаны? Нигде ни у кого не сохранилось никаких свидетельств, никаких сведений, и нам предстоит только гадать. Пасярод раллі за паўкіламетры на паўночны захад ад вёскі Мішуты, што на Вілейшчыне, ляжыць ледавіковы валун, на вяршыні якога захаваліся 84 штучныя ямкі сферападобнай формы. Беларускія навукоўцы разам з калегамі з Прыбалтыкі прыйшлі да высновы, што гэтыя лункі зрабілі нашыя продкі амаль 2500 гадоў таму. Ёсць меркаванне, што яны ствараліся косткаю альбо каменем больш трывалага складу, кварцытам, напрыклад, ці крэменем. У лункі налівалі тлушч ці алей, клалі туды кнот і запальвалі. Хутчэй за ўсё, мішуцкі камень адыгрываў важную ролю ва ўшанаванні памерлых.
культ продкаў быў неад'емнай часткаю жыцця нашага народа. Падобнае акруглае паглыбленне можна назіраць на вяршыні аднаго з самых відовішчных і унікальных камянёў Вілейшчыны, што ў вёсцы Камена. Яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя гэту камлыгу вывучаў вядомы даследчык мінуўшчыны Еўдакім Раманаў. Ягоная унікальнасць найперш бачыцца ў надпісах і ў выяве васьміканцовага крыжа. Частка надпісу на паўднёвым і заходнім баку валуна была знішчана па загаду аднаго памешчыка. Аднак захаваліся словы «Варацішын хрест», якія дазваляюць меркаваць, што менавіта майстар Вараціша высек гэтыя знакі і крыж. Пры больш дэталёвым вывучэнні каменя гісторыкі зрабілі выснову, што на месцы камлыгі было язычніцкае капішча. На гэта ўказвалі дзве лункі на ягонай вяршыні. Аднак, калі і з якой нагоды на паверхні паганскага каменя з'явіўся гэты надпіс і крыж, як бяспрэчны сімвал веры Хрыстовай? Адказ на пытанне мы можам знайсці ў старадаўнім летапісе, у якім аўтар апісвае адну з сумных старонак жыцця полацкага княства, калі нашых продкаў напаткаў голад. У 1127-28 гадах снег ляжаў да траўня. Мароз пабіў азіміну, і людзі пачалі есці мох і салому. З адчаю яны вярнуліся да старых багоў, да паганскіх традыцый, панеслі ахвяры да камянёў. Аднак хрысціянскія святары час спахапіліся і камяні асвяцілі. Каб адвесці людзей ад паганства, князі і святары загадалі выбіць на камяні крыж і словы малітвы. З таго часу захавалася 4 гэтак званых барысавых камянёў. Варацішын крыж у вёсцы Камена, яшчэ адзін у Полацку. Трэці камень быў выцягнуты з дзвіны і цяпер ёсць прадметам гонару жыхароў Друі. 4 барысаў камень з надпісам «Сулібор Хрст» можна пабачыць у Расеі, у музеі-запаведніку Каломенская. Найвялікшай стратай для нас было знішчэнне ў 30-х гадах унікальнага помніка эпіграфікі 12-го стагоддзя Рагвалодава каменя. Паводле легенды, спачатку камень стаяў на 4 нагах, меў галаву і быў падобны на жывёлу. Прыкладам свайго бацькі Барыса Ўсяславіча друцкі князь Рагвалод загадаў на язычніцкім валуне высекчы крыж і надпіс «Господи, помози рабу своему Василию в крещении именем Рагвалоду, сыну Барысаву». Надпіс нанесены вакол шасціканцовага крыжа пасля галоднай зімы 1171 году. У наступнай серыі лабірынтаў мы паспрабуем разгадаць таямніцу унікальнай каменнай групы, што знаходзіцца непадалёк ад вёскі Сцябракі. З таго свету, то есть, было і шмат добрага. Гэта быў такі небяспечны сусвет, но тым не менш. Хто пахаваны пад велічным валуном з выявай рыцарскага шалома ля возера Янова? В наших краях впервые не то что видели или там нашли, а обратили внимание. Прежде всего появилась мысль, что это викинги. Если раскопки подтвердят, что это все же прусское население, то это будет интересная страница нашей истории, тем более полоцкой. Хто і калі ставіў на нашай зямлі каменныя крыжы? І чаму некаторыя з іх так падобныя на чалавека? I woź na kreście wyrezany taki trójkąt.
Зачем? Это означает, что Бог у Троицы Святой один. Отец, Сын и Дух Святый. Человек, когда прикасается к этим крестам, чувствует какое-то вот именно особое благоговение и трепет возле этих крестов. Они как живые, вот именно, они как живые вот люди.